Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і у нас ужо трэцяя серыя гульні Снус-Мумрык Мелодыя Мумідолу. Так, я нарэшце узяла кантролер. Нагадваю, у меня кантролер ад свіча. Тут можна так зрабіць, падключыць джойконы. А ў базавай камплектацыі до свіча есть спецыяльная такая форма, не ведаю, як сказаць, куды можна усталяваць джойконы, і вось у цябе такі міні-кантролер атрымліваецца. Ён простенькі, не зусім зручны, як па мне, але тым не менш. Калі штосьці трэба іншае, то можна дакупіць уже там кантролер Switch Pro і так далей, так далей. Сёння паспрабуем пагуляць якраз такі з ім. Магчыма, будзе штосьці лепей. Ну, напрыклад, бегаць на хуткасць, так? Ці на час. Бо ў прошлы раз гэтым было цяжка-цяжка. Так. Спадзяюся, сёння ўсё ў мяне атрымаецца. Я змагу тут не ведаю што. Але давайте. Так. Ну, дарэчы, кіраванне адразу падладкавалася под кантролер, адразу змяніліся ўсе там літаркі, ўсе гэты паказчыкі. Ну, трошкі зноў жа прыйдзецца патупіць, бо я ж не ведаю, на што тут тыкаць, как былі ты ці іншыя дзеянні. Асабліва гэта якраз такі датычыцца нашых музычных інструментаў, бо нам трэба іх зменьваць і па-рознаму на іх граць. Вось тут будзе цікава, канешне. Так, ну, кіраванне тут простае. Тут бегчы, гэта нічого не делае, нічога не робіць. Ага, калі я сюды націсну, ну, это зразумела. Калі я сюды націсну, нічога. Куркі, ага. Вось гэта я магу карыстацца сваёй гармонікай, а гэта нічога не робіць. Добра, а як зменьваць нашы інструменты? Вось гэта цікава. Так, ага. Знайшлі дзе нашы квесты, інвентар, мапа, нічога. Нічога. О, знайшла, дзе інструмент мяняць. І дзе можна скочыць. Ну, в прынцыпе, нормально. Нічога не робіш. Паставім пакуль гармоніку. Ну, падаецца, нібыта ўсё проста. Так. Не туды, яшчэ. Мапа наша есть. А, ціха, а як кіраваць мапай? Я квесты хачу паглядзець. А, во, ён... Так, які ў нас ёсць квесты? Ну, мумітролі ўратаваць гэта мы ведаем. Ну, мы былі ўжо на пляжыку. Так. Вот, наш галоўны на дадзены момант квеста гэта зрабіць плыт. І ўсё, што нам засталося, гэта нам патрэбна вялікая галінка. О, мы яшчэ павінны знайсці ось смярдзючку. Калі вы памятаеце, смярдзючка, ось ён. Так. Ён у маленькай Ніні, якая небачная, скраў яе адзенне. Халера такая. Дарэчы, а як тут тады бегаць? Ну, у сэнсе, можна было зажаць, націснуць на shift і... І Снус-Мумрык хутчэй бегаў. Не, ну от што, канешне... О, нам трэба грыбы. Так. І яшчэ адзін. У нас есть дадатковы квест, каб збіраць грыбы. О! Ага. Яшчэ грыбы тут ёсць. Ну, бачыце, грыбы-то ёсць, а ўзяць нельга. Так. А ці можам мы да смярдзюшкі ўвогуле далезці? Тут, бачыце, у нас немає магчымасці. Як ж хоча бегаць? Можа сюдой? Прывід, якому мы дапамаглі ў прошлы раз. Ну, тут мы былі. Ну, прыйдзем да якраз такіх грыбы даму. У нас тут з'явіліся. Так.
Ага, нам яшчэ аднаго не хапае. Зразумела. А як нам паскорацца? Так. Не. А, нашла. Так. Добра, да смярдзюшкі мы прайсці не можам. Нічога, зараз нешта прыдумаем. Што мы прыдумаем? Так. У нас... Ой. Не тым кірую? Гэта складана. Давайте тады ўсё ж таки займемся нашим рафтам. Нам засталася галінку дастаць, і нам для гэтага патрэбен... Вось. І нам патрэбна знайсці снорка. Дарэчы, калі хтосьці не ведае, сноркі гэта... Ну, яны нібыта родзічы мумітролей, у тым плане, што яны вельмі падобныя на мумітролі па сваёй форме, але не тое. Але у чым іх асаблівасць? Вось, нарэшце. Вось. Тым, што яны маглі зменьваць колер свайго футра. То бок, да, іх можна было пераблытаць з мумітролем, з мумітролямі. Але тым не менш, на самой справе, у іх гэта асобны від. Так, а куды мы тут можам пабегаць? Вось. Ага, у нас тут нешта ёсць. О, мы тут не былі, мне падаецца, ці былі? Не, мне падаецца, не былі. І якраз-таки... А што ты тут робіш? Шукаеш скарбы? Я шукаю матэрыялы для тоўцікі. Падазроўна. Я буду прыглядаць за табой. Дзякуй табе за тое, што... Дзякуй табе за то, што сказала мне, ну, адправіла меня сачыць за грок. Ага, і маленька Мю, як заўсёды. Наробіць справ і збегвае. Дык вось, і ў кніжках ёсць якраз такі апісанне таго, што там, напрыклад, на ты ці іншыя рэакцыі... Ой, мне ўвесь час хочацца паскарэння праз правую націскаць правы бок. То я ведаю, што тут гармоніка падходзіць. Дзіўныя нейкія падказкі, ну ты ладно. Ой. Папараць нас А, ну-ка. Так, паглядзіце, папараць нас запавольвае. Грыб! Давай. Ха! Ёсць! У нас ёсць грыб. Давай. Снос мумрак. О! Так. А як узять? Ой, не-не-не, стой! Я не поспела, все. Тихо, так, трошки блытаюсь. Оп! Ёсць! Ой! Я ведаю, што гэта. Дык вось. Мумітролі і сніф, і там снос-номрак і іншыя, яны сустракаюць двух сноркаў. Гэта снорк, так, як і ў мумітролі, іх від і іх імя аднолькавае. Гэта старэйшы брат, і ў яго ёсць малодшая сястра, як гэта будзе правільна? Фрейлін? Здаецца, Фрейлін снорк, ну, то бок літаральная дзяўчынка снорк, але я люблю ее называць снорачка. Таму так. І ў снорачкі у яе ёсць упрыгожванне, гэта бранзалет, яна яго носіць на назе, дарэчы. Вось, і мы знайшлі яе бранзалет. Вау! А што? Ой, яна яго згубіла?
Ну, трэба будзе... Я ў папараць залезла. Трэба будзе ей яго аддаць. Дзе мы? Я ўвогуле не разумею. У меня вось гэтая праблема ў гульнях, то, што я... Ну, гульня кажа, ідзі з пункта А у пункт Б. Я такая, да, канешне. Толькі тут, ну, бачыце, есть яшчэ цікавыя некаторыя рэчы. Так што, можа, я туды спачатку скажу. О, нарэшце мы атрымалі натхненне. Ага, тут нічога няма. Ну да ладно. Вось. І ў выніку я кудысьці лезу не туды. Атрымліваю, меня заўсёды хтосьці б'е, таму што зразумела не па ўзроўню. Я знаходжу нейкі лут, які не разумею, што з ім рабіць, магу яго прадаць, а потом гэта сюжэтны лут ці нешта яшчэ такое. А гэта што? Мы раслінку нейкую знайшлі. О! Уф. Фу, вышыня. Гэта у меня так з Baldur's Gate 3. Там пацешнае тое, што часта можна знайсці нейкі ключ, у вас нават у інвентары ёсць спецыяльны такі мяшочак, куды вы кладзеце гэтыя ключы, якія знаходзіце. Ну, розныя ўвогуле. І з пацешнага гэта то, што ну, табе па квесту трэба кудысьці зайсці, ці ты знаходзіш нейкую, я не ведаю, там скрыню ці куфар. Ага, Рыбс мае старонку наша дзённіка Мумітаты. Ну, не дзённіка, а ён там п'есу пісаў. Нам трэба будзе на той бок перабрацца. І так, ты можаш скарыстацца ключом, ці то і сё. А я ўвогуле, я спачатку прабяруся некага гэты пакойчык, ці куфар гэты адкрою. А ну-ка, ага. О, прыгожа. А потом у меня так, і гэтыя ключы мне не патрэбныя. І просто пад канец гульні у меня у кожнага персонажа па агромнай сумцы з гэтымі ключамі, якімі я просто не карысталася. А які... мы тут маглі выйсці. О, мы знайшлі снорка! Так. Пачакайце, давайте паглядзім, што у нас з гэтага боку ёсць. Ага, не, тут у нас зноў рыбсы. Тут у нас штосьці. Яшчэ. Навошта? Так, добра. Пайшлі на мосцік. Ага, тут нам патрэбен барабан. У нас вось якраз барабана яшчэ няма. Мы тут былі. Так. Бежы, снуснумрак. Пачакай, калі ласка, снорк. Так, рыбанька. Усё. Ой, яна рыбс до нас поплыў такой увесь. Снуснумрак перастаў граць, і рыбс засумаваў. Бедны рыбс. Ага. Ура! Дастала. Хе-хе-хе-хе-хе. Так, добра, ўсё, пашлі размаўляць са сноркам. Вітанкі, снуснумрак. Я гуляю гульню для 2 гульцоў. Сам па сабе. Мы будуем плыт, і я... І мне цікава, ці магу я ўзяць вось гэтую, галіну, гэты кій, якраз такі выкарыстаць у ролі мачты. Не, пакуль ты не пераможаш мяне ў гэтай гульне. Але ты не пераможаш. А якія правілы? Чый кій першым пераплыве праз сцягі, той і пераможа.
але нельга руками падштурхоўваць свае кіі. Все, што табе трэба, каб твой кі дабраўся першым. Але я сумняваюся, што ты знойдзеш такі ж уражваючы кі, як мой. Добренько, я вернуся. Угу. Так, нам патрэбна знайсці нейкую... А! Що нам тут? Тихо. Так, давай. Берем? Ха-ха-ха. О, добре, ти знайшов собі Галінку. Ну що, ти хочеш почать? Ну так. Рипс. Мы програли. Не-не-не-не, Рипс, стой! Не? Ой. Мы програли. Рыба, не! Рыба, иди сюда. А тут у нас ёсць яшчэ шанец, апошні момант. Давай, рыба, хутчэй! О! А там, небось, захрасла. Так, халерная рыба. Снорк перамог. Як шкада. Ти хочеш почати знов? Халера, так. Я буду читерить, як могу. Давай, Галинка, плыви, Галинка. Плыви! Мне патрэбны гэты кій. Я бачу мэту, не бачу перашкод. Трэба чыцеріць? Ну так я буду. Так. О, захрасла. Давай, маленькая Галинка, плыви. Так. Рыба! Боже, у рыбы такой мини-рейв. Ура, мы перемогли. Ого, ты перемог. Мои... Так. Як гэта будзе? Ну, подлічыў. Не рахунки. Добра. Я не могу. Причем у меня это слово вылетело с головы на кожной мове, акрамя ангельской. Мои разрахования. Короче, мои планы были неправильными. Что ж, цяпер, як падаецца, гэта для мяне, мне гэта не патрэбна. Трымай, ты можаш узяць гэты кій. Дзякуй табе. Ура! У нас ёсць палка. Цудоўна. І ўсё, здаецца, мы якраз такі ўсё для нашага асноўнага квеста зрабілі. Цяпер мы можам вярнуцца да туцікі. Але... Давайте трошки покалабродзім, паглядзім, што ў нас тут ёсць. Зноў жа, нам трэба падымаць нашае натхненне.
бо дзякуючы гэтаму мы можам больш прычароўваць кагосьці. Ага, угу. Так, як бачу скарочэнне нашага шляху. Гэта куды нам? О, гэта нам на пляж вядзе, то бок мы вот так хуценька можам дабрацца да Туцікі. Цудоўна. Тады мы сабе яшчэ одну штучку зробім. Так. Снус-мумрак. Давай. Мы дабяжым да мосціка. Мостик, масточак. Нам яшчэ не забыць вярнуцца, аддаць грыбы. Грыбы. Моя грибная песенка. Так, а мне падштурхнуць. Нормально. Просто на гэтую ж таксама цісну. Так, зробім сабе таксама. Ага. Угу. Ну, падаецца, кіраванне не такое, каб складанае. Ну і, а чаму яму яшчэ быць складаным? Таму што, да, што-то я такая. Гульня, наколькі я ведаю, выходзіла, мажліва, зноў жа, ўжо прайшоў час, яны гэта мы да Ніні, гэта скарочаны ў наш шлях да Ніні. А да Ніні нам пака не трэба ісці, бо мы яшчэ не знайшлі смярдзючку. Таму мы да яе пакуль не прыйдзем. Мы можам да Туцікі сюды дабрацца? Да, вось, яны побач. Гэта ўсё, я нарэшце магу пабудаваць нам плыт. Дарэчы, так, Туцікі, яна вельмі умелая, а яна яшчэ умее граць на... Як жа гэта называецца? Таксама вылецела з галавы гэты інструмент. Я ведаю, як ён называецца ў арыгінале, а вось па-беларуску яго такая цікавая назва. Ой, прабачце, мне тут з працы напісалі. У яго вельмі цікавая, як мне падаецца, назва. Катрынка. Вось, Катрынка, яна умее граць на катрынцы. Калі хто не ведае, што такое катрынка, гэта шарманка. Вось у яе ёсць такая катрынка, і яна можа на яе якраз такі граць, вельмі такія цікавыя мелодыі. І, ў прынцыпе, Туцікі, яна вельмі разважлівая, яна мудрая, я б нават сказала. І яна вось якраз такі дае неблагія парады мумітролю і трошкі дапамагае яму даведацца пра гэты свет. Ну і, в прынцыпе, Туцікі вельмі клёвая. І так, вось і ўсё. Плыт павінен якраз такі добра трымацца на вадзе. Да, толькі, зноў жа, намагайся не плыць пры благім надвор'і. Таксама вось табе старая мапа. Яна яшчэ належала майму дзядулі. Яна проста вісела на сцяне. І якраз такі, я спадзяюся, яна зможа табе зарыентавацца на Хаціфатэнерскам выспе. Ага. Шукаеш скарбы і без мяне? Я шукаю мумітроля. Гэта 100% мапа скарбаў. Я плыву з табою. Прабачце, калі я гучна тут крычу. Я больш люблю вандраваць у адзіноце, таму што гэта можа быць небяспечна для іншых. Намагаешся прыбраць скарбы толькі сабе аднаму? Ты пашкадуеш! Маленькая Мю, канешне, як заўжды. Так, наши квесты давайте праверым. Што нам трэба зрабіць? Вось, нам трэба дабрацца цяпер да нашай выспы. Так, гэта мы ўсё знайшлі, нам трэба занесці. Так, нам човен, які у мумі-таты знік, трэба знайсці і разабрацца са смярдзючкай. Ну, паплылі. Дарэчы, у гульні учора было абнаўленне, я пачытала, былі праблемы з кат-сцэнамі. Мне падаецца, у першай серыі там был такі трошкі момент фрызу, але яны сказалі, што ўсё наладзілі.
Ага, угу. Бачили? Ой-ой. Думал, ты можешь меня подмануть на кон скарбов? Пакуль яны спрачаліся. Так, ай. Гэта ўсё твоя віна. Што? Ты павінна быць увогуле шчаслівая, што мы цалкам дабраліся. Я спадзяюся, што з мумітролем таксама ўсё добра. Так, мы дабраліся да вострава. Гэты квест у нас зроблены. Ага, тут цемра. Тут вечар ці простое што? О! Скок! О, маленькая Мью за намі бегае сама. Ну, добренька. Дык вось, мне падаецца, я не дагаварыла, гэтая гульня арыгінальна выходзіла толькі на 2 платформах. Гэта ў Steam і гэта на Switch. То бок кіраванне тут, ну як мне і зноў жа, калі глядзець на арыгінальную раскладку клавіатуры, бо зноў жа я зменьвала яе моцна пад сябе. Так, у першую чаргу яны рабілі пад Switch. Бо кіраванне праз клавіатуру было... Я не ведаю, там вельмі дзіўныя былі выбары, і такое адчуванне, што яны, ну, пра гэта ў апошні момант думалі. О! Гэта човен Мумітаты! Той, які знік. Угу. Так, я вярнуся да яго пасля таго, як знайду мумітроля. Ты павінен добра ведаць свае прыярытэты. Я сама палезу па скарбы. Хай табе пашанцую ў пошуках. Маленькая Мю, як заўсёды. Так, мы знайшлі лодку Мумітаты. Що ми можемо зробити? Угу. Яна може нам бути корисною, коли ми отсюда вирішимо, ну, виплить. Так, у нас є сліди. Ага, у нас нема. Вось. По слідах це сліди мумітроля, нам сюди йти. Знову ж, у нас немає барабана. Я можу взяти гэты водорослі не можу взяти. Что? Чуткі, калі верыць чуткам, то тут недзе есть у нас пірацкі карабель. То бок тут сапраўды могуць быць скарбы? Ну-ну. А тут что? Реально тут есть корабель! Охо! Пиратский. Стяг кажет, что самый пиратский. Пиратский корабель. Няўжо маленькая Мю была правая на код скарбаў? Так, корабель пашкоджаны, але... Что такое сейл? Я вось не ведаю марскія тэрміны. Ну, крацей, патрэбная нам частка карабля якраз такі ў добрым стане, і дзякуючы гэтаму мы можам адрамантаваць мумітатаў чоўнік. Ага, зразумела. І, глядзіце! Кветачкі квітнеюць, калі мы да іх падыходзім. Так. Фу. Ой, яна расквітнелася. Натхнення? Натхнення. А дзе гук натхнення? Пытанне. Так, мы можам пайсці ўверх і можам яшчэ даследаваць, што ў нас тут унізе. О, можам. Ага. А нічога, мы тут проста натхнення сабе збіраем. О, кудысьці туды.
Ну, вяртаемся. Так. Ага. Так, тады пайшлі наверх. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Давай, давай. Добрый вечер. О, вітанкі, пацаны. Не памятаю, як іх завуць. Так, але гэта маленькія істоты. Яны, калі што, гэта не кветачкі. А, вас тут шмат. Угу. Ага. Угу. Так, ой, я ўсё скокі. Давайте сабе дапаможам. І мы можам яшчэ ўніз схадзіць. Ці можам адразу ўверх пайсці. Давайте глянем, што там, і потом уніз. А, і тут яшчэ выше мы можам забрацца. А тут ёсць... Не, тут няма нікуды шлях. Тут просто каб натхнение сабраць. Вось я не ведаю, тут гэта маленькі баг, што тут няма гуку натхнення, бо он такой тіньк павінен быць. Ці гэта просто асаблівасць гэтай выспы. Бо цемра, нейкі вось там, вы бачылі, вочы за намі сочаць. Оп, і кветачкі расквітнелі. Ой, дарэчы, гэта добра, мы будзем ведаць, дзе мы тут бегалі, хадзілі. Што за бочка? Так. Тихо, тихо, тихо. Сумрык. Так, так, сляды вядуць у гэтым накірунку. Так, як там мяняць Ось. А, все, зразумела. Так, гульня? Не лякай меня, калі ласка. Зноў жа, мажліва тут такое быць, што гульня можа ў некаторы момант у меня трошки фрызіцца, а у вас быць абсолютно нормально, бо яно так бывае. Ну, будзем спадзявацца. Ну і як пошукі скарбаў ідуць? Чому ти не маєш ніводного почуття пригод? Пригодницького почуття? Де мені би сябра знайти? Які там пригоди? Так, захрасли. Так. О, знову гэты пірат. Так, дошли, знайшли? Ага. Боишься намочить свои ноги? Типичний сухопутний. Використовуй бочки, как перебраться. Ага. Так, ага, наш квест добренько. Мы покуль гэтым не займемся, мы тут просто подаследуем, что у нас у принципе есть. Ага, угу. Вельмі все цікаво. Дай. Так. Збираем усё натхненне, якое бачым. Давайте спачатку вось там, на другі бераг, перавойдзем, паглядзім, што там ёсць. А, тут штось ёсць, бачыце? О! Так. Яшчэ адна частка. Мумітатаў. Ага, бачу, недзе скарачэнне у нас будзе. Зразумела. Так, і у нас яшчэ магчымасць ёсць туды дабрацца. Окі-докі. Оп. Ну, казаць па праўдзе, мне кіраваць з дапамогай кантролера больш падабаецца. Так. Я пабачыла, што хтосьці там штосьці кажа. Гэта маленькая мюці хто? Ой, я... Да. Ага, нарэшце сюды прыйшоў, каб дапамагчы. Ты знайшла нейкія скарбы? Я настолькі блізка, што магу іх унюхаць. А, гэта проста ты. Гэта трошки абразліва. З іншага боку, мажліва, снусмумрак. Да, пахне як
Сапраўдны скарб. А вось гэты шлях на скарачэнне, мы яго знайшлі. Ну што, давайце тады гэтыя... Так, Одна бочачка ў гэты бок. Пропусцілі яе добранька. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Топы. Так. Ага, вось дзве тут захраслі. І я яшчэ адну бачыла вось там. Во. Ой. Так, давай. І на место ўсё поставим. Так, угу. Мы толькі з гэтага боку можам падцягнуць. Давай. Ну што вы там, бочки? Усе? Добренько. Каб вярнуцца назад, гэта бервяню цягнем. О! Добра зроблена! Яшчэ некалькі гадоў і, магчыма, ты станеш добрым піратам. Вельмі лёгкі квест. І вось якраз таки мы можам перабрацца. Давай. Так, поглядим. Блин, остров, конечно, прикольный. Так. Ну-ка. Ты яшчэ не здаўся шукаць мумітроля? Маленькая Мю, такая маленькая Мю, яна нібы не дрэнная. Ну як, я бы яе назвала хаотычна добрая, ці яна хто можа быць? Evil Good, есть такое? Здаецца, мне ёсць. Чаго? Хто гэта кажа? О! Гэта адзін з хемуляў. Хемулі гэта тоже такая разнавіднасць істот у сусвеце мумітроля. І гэты хемуль у нас займаецца тым, што калекцыянуе розныя расліны. Бачыце? Хемуль план колектор. Так. Дапамагчы. Калі ласка, дапамажы. А што ты? Я ўжо маю некую місію, мне трэба знайсці майго сябра мумітроля. Мумітроль ты кажаш? Ён быў тут, каб дапамагчы мне. Але ў яго, відавочна, не атрымалася, я не бачыў яго з гэтых часоў. Куды ён пайшоў? У парк. Ага. Каб пераканаць паркавага ахоўніка... Та не ахоўнік ён. А хто? Паркавы трымацель? Паркуршчык. Прабачце. Як вы бачыце, гумар гэта маё. Ён намагаўся пераканаць паркавага кіпера вярнуць мне барометр. Барометр? Я нічога не разумею. Так, сфокусуйся. Парк-кіпер будуе некі дурацкі парк пасяроддзе нашай тэрыторыі, нашага вострава. Так вось, гэтыя маленькія штучкі, вось гэтым і называюцца хатер. Вось, яны так называюцца. І вось яны маюць некі святы барометр. І гэта іх тотэм, гэта іх шыкоўная рэч. І наш паркавы кіпер, да, хай так ужо будзе, ён якраз такі его спрыхаваў. Уже прайшоў час, і мумітроль яшчэ не вярнуўся. Штосьці здарылася. Мумітроль, я іду па цябе. І барометр. І барометр. Так, зразумела. Ну што ж, як заўжды, шукаем мумітроля і намагаемся дапамагчы
іншым. Ах ты, халера. Так, здаецца, мы ў добрым накірунку ідзем. Пірат, пачакай, пірат. О! Вітанкі, пірат. Ах, яны ачапілі ўсю гэтую тэрыторыю. Хутчэй за ўсяго шукаюць скарбы. Ніякай павагі да прафесійных піратаў. Братка, ну, як хочаш. Но справа не ў скарбах. Так, якраз таки мумітроль пайшоў у адзіноце тут. Спадзяюся, яшчэ не позна. Мне цікава, ці светлякі любяць музыку? Ага. О, кажаны расшумеліся. Так, пачаўся наш стэлс. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, гэта наше захоўванне. Хуценька, хуценька. Вавёрчык! Звери не павінны быць у клетках. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ага. Брамка зачынена, зноў трэба шукаць нейкі ключ. Так, тут не пройдзем. Я магу з вамі паразмаўляць? Яны нават жабку. А жабку-то навошта? І матыля? Так, не. О. Опс. Схавалася. І няма нікога. Так, пабеглі, пабеглі, пабеглі. Ай. Тихо, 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 тихо. Так. Пробегли. Ага. Заснули, паснули усе. Добренько. Яшчэ 6 засталося. Бедные жывёлкі. Ага, я гэта магу падвінуць. Зразумела. Падаецца. Так, давай, давай. Оп-оп-оп-оп. Оп, побегли, побегли. Так. Схаваліся. Нават вялікі крабс. Так, чарапашка, давай. І. Оп, оп. Боже, які парк вялікі. Ой-ой-ой. І ти тут. Так. Зараз мы гэтую статую. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Скидываем у ладу. О, ключик знайшоўся. Так. Ну, гэта нам все дае натхнение. Ключик. Ідзем у зваротным накірунку. А куды ідзем? А як ідзем? Так, пакладзем сюды ключик. А я штосьці магу? Магу, вось. Оп. І топы, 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 топы. Есть! Брамка адчынена. Так, цябе скідам. Ага, вось ён, гэты самы барометр. Добранька. Гульня, я зразумела. Да, я там... Так, гэты... Вось нам засталося 2 яшчэ.
Гэта павінен быць барометр Хацефа Теннерсов. Так, зломнае шкло і знакі незразумелыя. Калі толькі адна валасіна ўпадзе з безвалосай галавы мумітроля, калі паркавы кіпер яго трошкі хоць крануў. Ух ты! Сумарк нам тут пагражае. Ну, у сэнсе. Вау! Які ты это? Так. Робім прыроду дзікай зноўку. Так. Вось яны і прыйшлі да свайго барометра. Цудоўна. Так, мне туды не... Ага. Зразумела. О, яны якраз таки паядналіся зноў са сваім барометрам. Нарэшце. Во. Возьмі гэты барабан якраз таки як сімвал нашай падзякі. Ён можа табе якраз таки дапамагчы ў гэтым дзікім асяроддзі. Дзякуй табе, я якраз таки шукав сабе барабан. Так, барабан. Добренько, давайте зменім. Так, що робіць? Я думала, він буде трошки больш гучны, правда кажучи. Ну да и ладно. Пайшлі. Жабс. Жабс, прабач. Так, мы тут яшчэ не былі. Калі глядзець на кветкі. Мы с тобой можем празмаўляць? Можем празмаўляць. Спадзяюся, табе лепей цяпер. Ці я цябе ведаю? Вы все выглядаеце аднолькава. Неважно. Насалоджуйся сваёй воляй. Ты таксама. Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур. Так. О. Можем проскочить. Здорово, пацаны. Шо як? Нейкая музыка жудасная пачала. Гукі такія сабе. А вось мы знайшлі следы мумітроля. Так, ідзем. Тут нічога няма? Нічога няма, не цікава. Так, давайте не напруживать. Ой. Дикие звери, калі ласка. Мумітроль! Ну, Снумрик, допоможи мне! Улады дадзены мне самим собой. Я забираю гэтага мумітроля, гэтага... Як это? Ну, заключенного у мумідол. Ты дурак? Ты навошта дзіця у клетку пасадзіў? Ты гэта бачыш? Так. Парк-кіпер арыставаў беднага мумітроля. Да не гэта пірацкі карабель. Прыярытэты маленькамі. Да хопіць уже пра гэты пірацкую лухту. Мне трэба плысці за мумітролем як-небудзь. Вось. Але човен мумітаты якраз таки нікуди не паплыве. Без нейкай адной дэталі. Наше шчасце, гэтая дэталь ёсць на гэтым пірацкім караблі.
І акрамя гэтага, хутчэй за ўсяго, там ёсць яшчэ і цудоўны скарб. Як наконт таго, каб папрацаваць разам? Так, зразумела. Бежим за малой. Яна сказала, каб я яе не запаволівала. Ну, хто каго. О, мама. Тут нічога, просто натхнення сабе возьмем. Так, як добра, што... Мю за нами сама бежыць. Ой. Так. Тут натхнення няма для мяне. Ну да ладно. Угу. Выглядае цяжкім. Угу. Я мозг гэтай аперацыі, а ты павінен быць мускуламі. А, не, цягліцамі. Давай паглядзім, можа мы знойдзем нейкую дапамогу. Так. О! Можа, ты можаш залезть у гэту маленькую пячэру? Конечно! Я якраз таки ідэальна туды падыходжу. Давай. Ага. Пайшлі. Все, мы можам? Ага, яшчэ нам патрэбна. А, вось, у нас ёсць малюнак, што нам патрэбна две нейкія істоткі. Я забылася, крыпы. Яны называюцца крыпы. Ага, угу. Бачу. Вось он там хаваецца. А як нам туды далезці? Ага, мы можам узяць каменьчик. Возьмем каменьчик. Кинем сюды. І возьмем яшчэ адзін на усялякі выпадак. Ох ты его ведае, колькі нам каменьчиком спатрэбіцца. Угу. Так. А ось, кинем тут. Якраз таки допрыгалі. Залазь. Так. Цудоўна. О, як мы справіліся з усім. Так, цяпер мы можам здвинуць гэты камень. Ой. Не паскарай меня, маленькая Мю. Я і так намагаюся. О, там, здаецца, натхнення у нас. Так. І тут мы можам уніз схадзіць. Тут таксама. Угу. Мне трэба... Есть! Так, ну и полезли наверх. Не хвалюйся, маленькая Мю, зараз мы ўсё пойдзем зробім. Ага, мне падалося, што тут таксама ёсць уніз сход. Дзякую, вялікі маленькі крыпы. Так, гэта кветачка не расквітнела. Угу. Так. У нас есть ход наверх, у нас снова есть каменчики. Страшно. Непонятно. Ага, ось сюди мені треба каменчик. Зрозуміло. Так. Ой. А для чого? А для кого? О. Ось у нас і короткий ход тут є. Нам яшчэ тут патрэбен каменчик. Зразумела. Я не магу паскарацца, калі ў яго каменчик у руках. Паглядзіце, як прыгожа. Так, Мумитроль, я иду, каб звольніць тебе. Та-та-та-та-та. Ну, щось наші пригоди непригодні ніякі. Ага, угу. Так. Жабса будем лякать. Ой, чекайте, я тут не прийшла. Угу. Тип, тип, тип.
Оп. Ось сюди. І яшчэ аднаго трэба знайсці. О! Уставай! Ух. Ага, мне трэба придумаць, як маленькую мю туди спусціць. А, зараз. Що? А, ні. Я не тое зрабіла. Все, я зразумела. Так. Я зразумела. Тихо. До меня дошло. Не вельмі. О, ось так бачно. Дзіўна, што падсказкі з'яўляюцца, але, можліва, гэта праз тое, што так, я змяніла клавіатуру на контроллер, таму яны падказваюць. Мю, ты сюда долезеш? Ой. Пуф! А для чаго гэта было? Незразумела. Цяпер зразумела. Так. Давай, полезли. Угу. Скок. Угу. Нам яшчэ трэба 2 крыпа. Ага. Так, бачу там чарапашку. Щось там буде з чарапашкою у нас. Ну, пішли до чарапашки. Так. Чарапашка нас катає. Ага. Чарапашка. А я куди? Я не бачу, що я... Ось, у мене просто не показало, що я могу. Ось так. Угу. Так. Ага, значит, ну, снова идем до черепашки. Оп. Так, одного провели, а другі дзесьці тут павінен быць тады. Хе-хе! Не ведаю, чаму, але гэта кракадзілы, напэўна. Ці алігатар? Не, кракадзіл. Я на самой справе не адрозніваю, дзе кракадзіл ці алігатар. Я ведаю, што ў іх ёсць адрозненні нейкія. Але якія я не ведаю. Так, а што мы тут можам таксама зрабіць? Ага, замала. Не, павінна... Вось, ёсць. Гэта было бессэнсоўна. Гэта проста каб... Гэта каб натхнение злавіць. Усё, зразумела. Зразумела, вяртаемся. Ну, сёння у нас, да, трошки такая... Так, вось скоки тут трошки бывает складаней, чым на клавіамышы. Клавіамышы. Нешта новае. Так. Давайте дойдем до того места, дзе наш гэты пірацкі карабель, і на сёння будзем скончваць. Мне падаецца... Так. Паркавы вартавы его назваць? Я вось не могу придумать.
Що і як? А ми тут були? Ні, ми тут не були. Ось квіточки, ні. Ага, добренько. Жабка. Ага, зрозуміла. Жабка не хоче, тоді ми ось зробимо ось так. Оп. І все, жабка на своє місце сидить. Ми можемо? Ні, ми не можемо доскочити, ось ми якраз таки той камінчик будемо ворушити. За нами хтось з цим глядить. Приємно. Брик. Мю навіть не подималася. У Мю, до речі, є старша сестра, і, в принципі, шмат сіблінгів. І старшу сестру, якраз таки, коли я пам'ятаю, зовуть Мюмля. А, на себе треба. Ага. І що нам гэта дасть? Не ведаю. Але щось це дасть. Давайте. Продвинем і заскочим. А, угу. Не. Ну, придется идти ось увесь шлях назад. Ну, да ладно. Во! Теперь мы жабку. Во! Мы молодцы. О, мы дошли до печери. Так. Так. Ну что, на гэтым будем сегодня сканчивать. Меня зовут Катерина, это канал Кот. На гэтым будем сегодня сканчивать гулять у снус-нумрак мелодыя Мумідолу. Дзякуй вам вялікі за тое, што ўсё гэта глядзіце, ставіце падабайкі, каментуеце. Калі вам хочется, можете даже подписаться. Але не абавязкова. Меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!